Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень сумеснага праекта Еўрарадыё і Е-прамова. Працягваем і пачынаем у дадзеным выпадку абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сённяшні наш эфір прысвечаны так званай справе прэс-клуба. Мы анансавалі, што гэты эфір, гэтае абмеркаванне будзе з кіраўнічкай прэс-клуба, цяпер ужо, на шчасце, былой палітзняволенай Юліяй Слуцкай і юрыстам, прадстаўніком Светланы Ціханаўскай па прававых пытаннях Сергеем Зікрацкім. Сергей Зікрацкі з намі ўжо на сувязі. Добры дзень, спадар Сергей. Вітаю. Спадарыня Юля, на жаль, пакуль што не далучылася. Праўда, калі мы раніцай з ёй дамаўляліся на гэтую сустрэчу ў Зуме, яна на 100% і не гарантавала, што будзе, таму што вы ж самі разумееце, якая сітуацыя у чалавека, які толькі учора выйшаў з турэмнай камеры. І тут нават размова не пра тое, што трэба там атаспацца, адпачыць, але незразумела, што цябе можа чакаць і дзе ты можаш апынуцца у наступную хвіліну, там, гадзіну, таму што вось зараз ты на волі, нечакана званок, і цябе патрабуюць да нейкіх там следчых дзеянняў ці яшчэ чаго там, размовы, гутаркі. Я правильно тлумачу, спадар Сергей? Да. Насамрэч, мы пакуль што нават не ведаем, у якім статусе знаходзіцца Юлія Слуцкая і іншыя удзельнікі гэтай справы прэс-клуба, таму што пакуль што мы бачылі, што яны на свабодзе, мы з-за гэтага вельмі радыя, але мы пакуль што не ведаем, які ў іх все ж такі статус. Ці было гэта памілванне і адпаведна крымінальнай справы ўжо няма, ці іх проста вызвалілі пад падпіску аб невыездзе і пакуль што крымінальная справа ёсць. Таму я думаю, што гэтае пытанне трэба задаваць Юлі, Алі і іншым удзельнікам справы прэс-клуба, і тады мы ўжо будзем ведаць, які ў них статус, і адпаведна тады думаць, там, ці могуць ці не могуць быць нейкія следчыя дзеянні. Да і нават калі гэта было памілванне, як гэта было агучана учора, у любым выпадку па справе прэс-клуба застаюцца такі ўзняволенні іншыя асобы, і таму магчыма, што нават па справе гэтых асобаў дагэтуль і Юлю Слуцкую, іншых удзельнікаў могуць выклікаць у якасці сведак. Так, мы по-ранейшаму спадзяемся, што спадарыня Юля далучыцца да нашай размовы. Пакуль што яна не адказвае, але будзем спадзявацца, што далучыцца. Спадар Сергей, я ўсё ж такі да вас як да юрыста. Увогуле, вы цікавіліся справай прэс-клуба. Можаце патлумачыць увогуле, што гэта за справа, з чаго яна, чым прэс-клуб, ну, па афіцыйнай версіі, не дагадзіў беларускаму рэжыму? Ну, глядзіце, першапачаткова тая справа, якая была ўзбуджана, яна была ўзбуджана ў сувязі з тым, што былі не сплошаны нейкія падаткі. Аднак, наколькі я магу памятаць, там асабліва-то пытанне падаткаў у гэтай справе і не разглядалася. І чаму на працягу гэтых безліч месяцаў, зараз просто нават не магу адразу падлічыць, колькі... 8 месяцаў яны. 8 месяцаў яны сидзелі за кратамі. Чым займалася следства, каб высветліць усё ж такі, якія падаткі не былі сплочаны, чаму яны не былі сплочаны, хто ў гэтым вінаваты, нам гэтага нічога агучана не было. Я быў абаронцам Аллы Шарко і магу упэўніць у тым, што на працягу таго перыяда, пакуль я быў ейным абаронцам, гэта пачынаючы са снежня і сканчаючы 31 сакавіка, амаль што ніякіх следчых дзеянняў не было. Я зараз узгадаю, хутчэй за ўсё, 23 допросы, якія былі на самом пачатку. Больш нічога не было, таму абсалютна відавочна, што ні пры ніякія падаткі тут гаворкі не можа ісці, ні пры ніякае злачынства тут гаворкі не можа ісці. І таму, ну, што да мяне, я ўвогуле не лічу
лічу неабходным абмяркоўваць пазіцыю дзяржавы па гэтых справах, што пазіцыя, што дзяржава, што следчыя напісалі ў дакументах аб узбуджэнні справы, што следчыя напісалі у іншых дакументах, не мае абсалютна ніякай розніцы, таму што мы разумеем фактычны бок гэтага працэса. Фактычны бок гэтага працэса заключаецца ў тым, што прэс-клуб як арганізацыя і усе тыя, хто былі захоплены, яны з'яўляюцца асобамі, якія рабілі вельмі добрую справу для Беларусі. І менавіта з-за гэтага і пачаўся ціск на прэс-клуб і тых асобаў, якія апынуліся за кратамі. Тым не менш, спадар Сергей, я разумею, што казаць пра нейкую там адпаведнасць законам у краіне, дзе інагда не да законаў, а атрымліваецца, што ведаеце, так як это кажуць, што няма нічога больш пастаяннага, чым часовае. Дык вось жывем ужо не інагда, а пастаянна не да законаў. Сама працэдура распачатку гэтай справы, затрымання, ну і потым наколькі яны адпавядалі, я не ведаю, там усім гэтым працэсуальным кодексу, там заканадаўству і гэтак далей. Ад самага пачатку былі працэсуальныя парушэнні. І гэта пачыналася з таго, што я прыехаў да кватэры, дзе была Алла Шарко, таму што ў мяне была інфармацыя аб тым, што там праводзяцца нейкія дзеянні. Я спрабаваў патрапіць у гэтую кватэру і проста быў выкінуты з гэтай кватэры супрацоўнікамі, як мы зараз ведаем, дэпартамента фінансавых расследаванняў. Пасля гэтага Аллу Шарко, гэтаксама як і іншых супрацоўнікаў прэс-клуба, адвезлі ў ДФР на Кальварыйскую, і на працягу больш сутак я іх там утрымлівалі абсалютна без аніякага статусу. А ўжо пасля гэтага праз больш чым суткі ім далі пэўны статус і афіцыйна аформілі затрыманне. І мы падавалі скаргі і спрабавалі ў гэтых скаргах указаць на тое, што фактычнае затрыманне адбылося значна раней, тады, калі супрацоўнікі прэс-клуба фактычна былі абмежаваныя у магчымасці перасоўвацца, але суд да гэтага не прыслухаўся. Мы гэтаксама падавалі скаргі і на фактычны бок гэтай справы, не пагаджаліся з тым абвінавачваннем, падазрэннем, якое было прад'яўлена нашым падабаронцам, але гэта ўсё заставалася без увагі. Таму я лічу, што няма ніякіх падставаў і для ўзбуджэння гэтай крымінальнай справы, і нават калі гэтая справа была ўзбуджана, яна была ўзбуджана з парушэннямі, і затрыманні былі зроблены з парушэннямі. Ну а што да ўчорашняга вызвалення, то пакуль мы не можам сказаць, на якой падставе ўсё ж такі адбылося гэта ўчорашняе вызваленне. Я не бачыў ніякіх папераў, і гэта хутчэй пытанне да тых, хто быў вызвалены, ці да тых, хто з'яўляецца іх абаронцамі на сённяшні момант. Але калі гэта было памілаванне, як было агучана учора, то гэта абсалютна безглудзіца і не можа быць памілавання ў гэтай сітуацыі. Да, давайте все ж таки з гэтага моманту больш падрабязна. Ведаеце, я калі пісаў анонс да нашага эфіру, я спачатку напісаў, што яны былі вызваленыя паводле напісанага прашэння аб памілаванні. А потым сеў і падумаў, а адкуль мы гэта ведаем? Ну, з паведамлення, скажем, тэлеграм-канала прэс-клуба. Ну, вот нехта паведаміў, нехта сказаў. Але ад саміх вызваленых вот канкрэтна мы гэтага не чулі, папер ніякіх не бачылі, і таму дапісаў потым нібыта паводле напісанага прашэння. Так вось, ввогуле сама сістэма памілавання, як яна працуе? Ну, павінна працаваць. Першае, пра што мы мусім казаць, што памілаванне яно прымяняецца да тых, хто быў асуджаны па крымінальнай справе. Калі крымінальная справа не скончана, то ніякага памілавання не можа быць. Гэта абсалютна адназначна вызначае крымінальны кодекс. І калі асоба была асуджана, то гэтая асоба мае права напісаць прашэнне аб памілаванні. Гэтае прашэнне папярэдне разглядаецца камісіяй па памілаванні, і потым рашэнне аб памілаванні прымае прэзідэнт.
Як адбылося у бягучай сітуацыі, мне просто цяжка усвядоміць, таму што я разумею, што ў сітуацыі, калі крымінальная справа не скончана, калі у нас не было ніякага прысуду, па якім асобы былі б асуджаны, то аб ніякім памілванні гаворкі не можа і ісці. Таму, калі б мы казалі пра выкананне крымінальнага працэсуальнага кодексу, то той факт, што нехта выйшаў, калі ён быў пад вартай, гэта магло б сведчыць альбо аб тым, што да яго была зменена мера пресячэння, напрыклад, з утрымання пад вартай пад падпіску аб невыездзе, ці ён увогуле страціў статус абвінавачанага ці падазронага ў рамках справы і, адпаведна, быў выпушчаны на волю. Гэта пакуль што дзве магчымасці, якія я бачу юрыдычна, чаму гэтыя людзі маглі выйсці на волю. Што там адбылося насамрэч, нам невядома. Ці гэта было тое, пра што я кажу, ці зноўку інагда не да законаў і выдумалі нейкую іншую форму проста дзеля таго, каб адпусціць 4 людзей. Ну вось сапраўды атрымліваецца такая незразумелая сітуацыя вот з гэтай спачатку амністыі палітычнай, потым ужо перафарматавалі і загаварылі пра прашэнне аб памілаванні, ўжо колькі часу носіцца спадар Васкрэсенскі. І атрымліваецца, што калі вот узнікла гэтая тэма, што, маўляў, яны павінны, гэтыя ўсе людзі, напісаць прашэнне на імя Лукашэнкі, прызнаць свае памылкі, прызнаць сваю віну, папрасіць прабачэння, там, я не ведаю, што там яшчэ, пацалаваць бацінак, упасці на калені, і тады вот ўсё будзе. Але вот я так разумею, што вот такая схема, ну, то есть, па-першае, я тут у дадзеным выпадку, можна там у палітычную сферу пераходжу, але ўсё ж таки вы ўжо раз працуеце ў штабе Ціханаўскай, ўжо, можна сказаць, часткова і палітык. Таму гэта што, пачала працаваць вось гэтая схема Васкрэсенскага, і так вот тады атрымліваецца, магчыма, па такой вот схеме і адбылося вызваленне? Мне складана пракаментаваць, таму што зноўку нам трэба бачыць, на якіх падставах асобы былі вызвалены, і ці пісалі яны гэтае прашэнне аб памілванні, і ці ёсць тут удзел менавіта Васкрэсенскага, альбо, можа быць, у нас з'явіўся нейкі іншы пасярэднік, які таксама спрабуе вырашаць гэтыя пытанні. Відавочна, што гэта палітыка. Гэта абсалютна відавочна, што учорашняе вызваленне — гэта палітыка. І улады вырашылі пачаць гульню і вырашылі пачаць вызваляць палітзняволеных. Хутчэй за ўсё, яны чакаюць, што гэта крыху знізіць градус напружанасці ў грамадстве і чакаюць, што грамадства не будзе так рэагаваць далей на той беспредел, які тварыцца ў гэтай краіне. І просто будзем зараз далей назіраць, якім чынам дзяржава будзе на гэта рэагаваць. Ці будуць далейшыя крокі па вызваленні іншых палітзняволеных, ці мы просто задаволімся тымі 4 асобамі, якія былі вызвалены. Ну і зноўку да пытання амністыі, чаму улада адмовілася ад амністыі? Менавіта з-за таго, што хутчэй за ўсё яны і хацелі паказаць, што нехта просіць, каб іх вызвалілі на волю. Таму што амністыя, яна не патрабуе ніякіх актыўных дзеянняў з боку тых, хто сядзіць за кратамі. Калі прымяняецца амністыя, яна прымяняецца да ўсіх, хто быў пакараны па пэўных артыкулах крымінальнага кодексу. І ў такой сітуацыі не трэба ніякага прашэння аб памілаванні ці яшчэ нейкіх актыўных дзеянняў з боку асуджаных ці там тых, хто знаходіцца за кратамі. У сітуацыі з памілваннем мы бачым, што неабходны нейкія актыўныя дзеянні. Магчыма, нават мы зараз можам рабіць толькі гэтыя думкі, дагадвацца і гэтак далей, але магчыма, тым, каго учора вызвалілі,
паставілі пэўныя умовы, што яны яшчэ, акрамя таго, што пісалі нешта, можа быць, яны яшчэ мусяць нешта агучыць пасля таго, як яны выйдуць. Я думаю, што мы пра гэта будзем даведвацца пакрыху, будзем назіраць за сітуацыяй, але ў любой сітуацыі, што б гэтыя людзі не рабілі пасля таго, як яны выйдуць, мы цудоўна разумеем, што гэтыя людзі былі ў закладніках у рэжыма, і тыя людзі, якія ў закладніках у рэжыма, яны ў любой сітуацыі спрабуюць зрабіць усё магчымае, каб вырвацца з гэтага закладу. Ну гэта ўсё зразумела, але як вы сказалі, што гэта ўсё в прынцыпе такія вось гульні палітычныя, атрымліваецца, што зараз пры ўмове, конечно, што там было нешта там напісана, не напісана, увогуле як это пададуць дзяржаўная там прапаганда і чыноўнікі зараз да астатніх людзей, палітвязняў, якіх, я нагадаю, сёння ў краіне 630, амаль 640 чалавек, то могуць прыходзіць і говорить: вот глядзі, ты сядзіш, а вот людзі там напісалі і выйшлі. Да. Я думаю, што менавіта такім чынам улады будуць рабіць. Хутчэй за ўсё, улады дайшлі да таго, што яны вымушаны вызваляць палітвязняў дзеля таго, каб паказаць нейкія саступкі, дзеля таго, каб паказаць магчымасць нейкага дыялогу ці яшчэ нешта такога. Але ў гэтай гульні яны спрабуюць выцягнуць хоць нешта. І для іх вельмі важна, каб яны падавалі нейкую інфармацыйны парадак дня, і таму вось гэтае прашэнне о памілванні, прызнанне віны, заклікі да іншых не ўдзельнічаць у акцыях пратэста і гэтак далей. Я думаю, што гэта будзе паўтарацца даволі часта. Зараз, можа быць, да пытання, ну вот сапраўды вы патлумачылі, чым адрозніваецца амністыя ад гэтага прашэння о памілаванні. І вот у гэтай сітуацыі, калі ўсё это працягваць, што варта рабіць, як дзейнічаць, ну я нават не ведаю каму, сваякам, апанентам рэжыма, палітыкам? Калі мы кажам пра тых, хто знаходзіцца ў закладніках, тут няма ніякай парады, таму што людзі знаходзяцца там, людзі жадаюць выйсці на волю, і таму я абсалютна добра разумею любыя дзеянні, якія гэтыя людзі робяць дзеля таго, каб выйсці на свабоду. І таму я абсалютна нармальна стаўлюся да таго, што гэтыя людзі пішуць гэтыя прашэнні о памілванні. Абсалютна нармальна стаўлюся да таго, што гэтыя людзі там будуць нешта казаць і выказвацца ў інфармацыйнай прасторы. Гэта нармальная сітуацыя, калі людзі жадаюць выйсці на волю і жыць нармальна. Але гэта мы кажам пра тых, хто там. Што тычыцца астатніх, тыя, хто назіраюць за сітуацыяй, тыя, хто зараз актыўна удзельнічаюць у пратэстах, тыя, хто адлюстроўвае нашу пазіцыю, я лічу, што з гэтага боку мусіць быць абсалютна адназначная пазіцыя. Ніякага гандлю палітзняволенымі быць не можа. І мы не можам дараваць ні аднаго палітзняволенага. І да таго моманту, пакуль не будуць вызвалены абсалютна ўсе палітзняволеныя, абсалютна ўсе асобы, якія асуджаны ці ўтрымліваюць па палітычных матывах, мы не можам спыняцца, і мы мусім патрабаваць гэтага да апошняга. Сапраўды, вот вашыя гэтыя словы падтрымліваюць нашыя гледачы. Ірына Баравіцкая піша: а што ўладам дасць вось гэтая сітуацыя? Мы што, палюбім іх і змірымся? Не. Ну вось сапраўды, грамадства, як вы лічыце, грамадства паверыць, што, ну вот я не ведаю, там рэжым памягчэў, ці вот рэжым вырашыў перагарнуць старонку, ён-то нам усё прапаноўвае, давайте перагарніце гэтую старонку, забудьце, што вас там, што з вами рабілі. Ці тут, можа быць, ён вырашыў перагарнуць старонку і вот прабачыць там усё. Вот паверыць, не паверыць, вот як вы лічыце? Мне падаецца, што грамадства вельмі пасталела за апошні год, і грамадства цудоўна разумее, што уладам не трэба давяраць. І грамадства цудоўна разумее, што тое, што адбылося учора, гэта падачкі. Гэта гульня, і гэтаму верыць нельга.
гэта просто спроба змягчыць сітуацыю, але я не думаю, што шмат хто паверыць у тое, што дзяржава і ўлады сталі больш мяккімі. Яны спрабуюць утрымацца ва ўладзе, і яны будуць рабіць усё магчымае дзеля таго, каб у гэтай уладзе застацца. І таму не трэба верыць, і мне падаецца, што абсалютная большасць насельніцтва гэтаму не верыць і разумее, што гэта ўсё палітычныя гульні, накіраваны проста дзеля таго, каб утрымацца ва ўладзе. Ну, пагаджаюцца нашыя гледачы, нік не прачытаю, замаскіраваўся добра, але выказвае меркаванне наш глядач, што уся гэтая сітуацыя з прэс-клубам ад пачатку і з іншымі грамадскімі арганізацыямі аб'яднаннямі для таго, каб прымусіць замаўчаць, заціхнуць, ну і можа быць сысці ў цень і пасля такіх вось здзекаў, катаванняў і турэмных тэрмінаў, як гэта некалі здарылася ну, пішуць, з Казуліным. Ну, што Казуліну давялося перажыць, там асабліва невядома. Так што, ну, але што заставіць, прымусіць замаўчаць, гэта дакладна. Прымусяць? Я думаю, што не. Я думаю, што не, і я бачу, што пратэсныя настроі ў грамадства існуюць. Нават калі гэты пратэст не выказваецца зараз вельмі актыўна, мы цудоўна разумеем і мы цудоўна адчуваем, якія настроі ў грамадстве існуюць. Я думаю, што вось гэтыя дзеянні, яны не перашкаджаюць нашаму грамадству, не перашкаджаюць нашаму насельніцтву далей выказваць гэтыя пратэсныя настроі і спрабаваць змяніць сітуацыю. Спадар Сергей, пытанне да вас як да адваката. Скажыце, вось у гэтай сітуацыі, ну, уявім сабе, мы пакуль дакладна на 100% не ведаем, але уявім сабе, што людзі выйшлі паводле прашэння аб памілаванні. З парушэннямі працэдуры, заканадаўства, ну, але іх выпусцілі, маючы потым у тэчачцы пэўны там напісаны ад рукі аркуш з прашэннем аб памілаванні. Далей, гэтыя людзі ўсё ж такі маюць нейкае права звяртацца ў суд, неяк абскарджваць усю гэтую сітуацыю, ну, неяк сцёрці усю сітуацыю са сваёй біяграфіі, апраўдаць сябе. Глядзіце, калі мы кажам пра памілванне, то у тэорыі, як гэта прапісана ў крымінальным кодексе, памілванне прымяняецца да тых, хто ўжо быў асуджаны. І ў сітуацыі, калі прысуд ужо уступіў у законную сілу. І ў такой сітуацыі асоба ўжо не абскарджвае гэты прысуд, пагаджаецца з тым, што яна была пакараная і проста просіць змяніць форму пакарання. Аднак у сённяшняй сітуацыі, дакладней ва ўчорашняй сітуацыі, нам невядома, ці прызналі гэтыя асобы сваю віну, і нават калі б яны прызналі сваю віну, яны ў любым выпадку не былі прызнаны вінаватымі і злачынцамі судом. Таму і складана казаць пра нейкае абскарджванне гэтага моманту, таму што няма прысуду, які можна было б абскардзіць. І у такой сітуацыі я б сказаў пра тое, што у камандзе Святланы Ціхановскай ёсць адказ на гэтае пытанне, і гэта акт аб рэабілітацыі, у якім прапісана, што ўсе такія асобы, якія прыцягваліся да адказнасці, ці знаходзіліся за кратамі ў зняволенні па артыкулах, якія маюць пад сабой палітычны аспект, яны будуць рэабілітаваныя і мусяць быць рэабілітаваныя тады, калі сітуацыя зменіцца. Я дадам, што размова ў дадзеным выпадку пра рэабілітацыю гаворыцца не толькі пра тых людзей, якіх праваабаронцы афіцыйна прызналі палітвязнямі, але і пра тысячы тых людзей, пра якіх мы, можа, там не ведаем, якіх не прызналі палітвязнямі, але якія таксама сядзяць паводле палітычных артыкулаў за нейкі свой каментар палітычны, за нейкія свае меркаванні выказаныя, ну і гэтак далей, гэтак далей. Я правильно кажу? Так, абсалютна правільна. Гэта тое, аб чым мы казалі, тое, што мы падкрэслівалі, калі гэты акт аб рэабілітацыі выпускалі, і мы спрабавалі яго пабудаваць менавіта такім чынам, каб усе магчымыя
усе людзі, якія магчыма пацярпелі ад палітычных рэпрэсіяў, яны выйшлі на свабоду, яны былі рэабілітаваны. Таму што, на жаль, вось тыя амаль 630 чалавек, калі я не памыляюся, 626 на сённяшні момант, тых, каго афіцыйна прызналі палітзняволенымі, гэта малая частка тых, хто насамрэч пакутвае з-за палітычных матываў. Таму што па ацэнках праваабаронцаў там ужо некалькі тысячаў крымінальных справаў, якія звязаны з пратэстамі. Таму мы мусім казаць аб тым, што ўсе тыя, хто былі пакараныя ці мелі нейкія негатыўныя наступствы за іх палітычнай пазіцыі, яны мусяць быць рэабілітаваны у незалежнасці ад таго, ёсць они ў спісе палітзняволеных ці не. Ну что ж, на жаль, нягледзячы на тое, што вот наш эфір набліжаецца до конца, так і не далучылася да нас Юлія Слуцкая. Не ведаю, з якой нагоды, але нагадаю, што яна на 100% і не абяцала мне гэтага зрабіць, сказала, што будзе спрабаваць, калі не зменіцца сітуацыя. Ну, я не ведаю, што там змянілася ці не змянілася, можа, тэхнічныя якія складанасці ці яшчэ што. Тым не менш, мы разом с Сергеем передаем вітанні спадарыні Юлії. Я зачитаю вось просьбу от нашего гледача под ником Серж, які просіць: перадайте, калі ласка, Юлії, каб яна перадала прывітанне Пеце. Петя Слуцкі маецца на ўвазе, сын Юлії Слуцкай, таксама супрацоўнік прэс-клуба, які таксама сядзеў усе гэтыя 8 месяцаў за кратамі і учора выйшаў на волю. Так вось, вітанне Пеці ад кота, як толькі з'явіцца магчымасць, бо, на жаль, асабіста перадаць не магу, піша Серж. Ну што ж, у любым выпадку я напишу Юлі, каб яна перадала Пеце прывітанне ад кота. І вот, спадар Сергей, Елена Рулёва папракае нас з вами у тым ліку. Чаму ніхто не кажа пра людзей, якія адмаўляюцца пісаць прашэнне аб памілаванні? Ну, тое, што ніхто пра іх не гаворыць, я вось з гэтым сцвярджэннем ніякім чынам не магу пагадзіцца, таму што, даючы інфармацыю, пачынаючы ад учорашняга вечара пра тое, што вось гэтыя людзі выйшлі, то мы нагадывалі, што за кратамі па-ранейшаму застаюцца яшчэ двое людзей, якія з таго ж самага прэс-клуба, якія, ну, нібыта прашэнне аб памілаванні не напісалі. Я сказаў нібыта, таму што да гэтага вот мы зараз са спадаром Сергеем прыйшлі да высновы, што сказаць наўпрост, што выйшлі тая ж самая Слуцкая, Альшэўскі і астатнія паводле таго, што яны напісалі прашэнне аб памілаванні, мы не можам, таму што мы не ведаем, не бачылі гэтага дакумента, не чулі гэтага ад саміх вызваленых. Таму, але мы ведаем пра тых людзей, якія сапраўды адмовіліся пісаць прашэнне аб памілаванні. Гэта і Бабарыка, гэта і Павел Севярынец, гэта і Мікалай Статкевіч і іншыя людзі. І мы пра іх заўсёды кажам і заўсёды памятаем. Таму вот не ведаю, у чым папрок. Я згодны, і як я і казаў, што так, ёсць тыя, хто піша прашэнне аб памілаванні, мы не можам папракаць іх у гэтым. Ёсць тыя, хто не пішуць прашэнне аб памілаванні, і гэта, я проста ганаруся гэтымі людзьмі, таму што яны вельмі цвёрдыя і вельмі моцныя людзі. І я вельмі спадзяюся, што наступіць той час, калі яны выйдуць на волю, і мы проста зможам паціснуць ім рукі. І ім, і ўсім астатнім палітзняволеным. І гэта вельмі важна, таму што нават калі мы зараз скажам пра прэс-клуб, калі казаць шчыра, то па справе прэс-клуба зараз знаходзіцца не 2 чалавекі за кратамі. Я, прынамсі, ведаю яшчэ аднаго чалавека, якога не прызналі палітзняволеным, але ён знаходзіцца за кратамі менавіта па справе прэс-клуба. Вельмі шмат людзей знаходзіцца па палітычных справах за кратамі, і мы мусім памятаць аб кожным з іх. Ну, вось мне зараз дачка Юлі Слуцкай піша, Александра Слуцкая, што
з маці ўсё нармальна, чамусьці яна просто не можа далучыцца да а, да нашай зум-трансляцыі. Я перакідываю ёй спасылку. Зараз паглядзім, ці атрымаецца у іх, і можа быць хаця б на некалькі хвілінаў. Я выбачаюся, вось бачыце, спрабую адразу з некалькіх гаджетаў працаваць. Не абяцаем. Ну вось зараз спрабуюць. Я папрашу нашага гукарэжысёра, аператара. Так, так, пишут, што будуць спрабаваць зараз далучыцца Александра Слуцкая разам з Юляй Слуцкай. Ну, будзем бачыць. Макс Гайко таксама просіць перадаць прывітанне Пеце Пятру Слуцкаму ад Максіма Гайко і Олега Карпука. Перадаю. Я так разумею, што наш з вами стрым, спадар Сергей, глядзяць і тыя ж самыя Юля Слуцкая, Александр, спадзяюся, што і Пётр, таму перадаю. Спадар Сергей, яшчэ адзін момант хацеў тады закрануць. Зараз чакаем, паспрабуем, ці далучыцца ўсё ж такі да нас Юлія Слуцкая, ці не атрымаецца. Ну, спадзяемся, што атрымаецца. Александра Саша Слуцкая абяцае гэта зрабіць. Тым не менш, вось сітуацыя. Я ўжо не адзін раз яе прыгадываў. 2010 год і сітуацыя з Ярославам Романчуком і Андрэем Дмітриевым, пасля якой, от пасля іх там выступаў па БТ, вось гэтых невядома ў якіх умовах запісаных відэо, ім такую абструкцыю зрабілі грамадзянская супольнасць. На пэўны час яны там ледзь не руканепаціскальнымі не сталі. І зараз сітуацыя цалкам змянілася. Да людзей абсалютна іншае стаўленне. Я маю на ўвазе тых людзей, якіх прымусілі запісаць гэтыя пакаяльныя відэо. Вось што вы параіце, што вы скажаце тым людзям, якія зараз, напрыклад, калі ўсё ж такі высветліцца, што нейкі там ліст, нейкае там прашэнне было напісана, пачнуць гэтым папракаць? Абсалютная большасць з нас ніколі не была у турмах. Абсалютная большасць з нас ніколі не сядзела ў СІЗА. І мы не ведаем, што там адбываецца. І мы разумеем, што людзі, якія знаходзяцца там, яны у вельмі складаных умовах знаходзяцца там. І гэтыя людзі знаходзяцца там вельмі доўгі час. І гэтыя людзі вельмі жадаюць выйсці на волю. І мы цудоўна разумеем, што гэтыя людзі абсалютна не вінаваты ў тым, што яны там знаходзяцца. Яны не зрабілі нічога дрэннага, яны не зрабілі ніякага злачынства. Фактычна гэтыя людзі знаходзяцца ў закладзе. Яны закладнікі рэжыму, які іх схапіў дзеля таго, каб гуляць у свае гульні. І абсалютна нармальна, калі тыя людзі, якія знаходзяцца ў закладніках, робяць усё магчымае, каб выйсці са свайго стану закладніка. Таму я думаю, што паступкі людзей, якія знаходзяцца за кратамі, трэба разглядаць менавіта з гэтага пункту гледжання. Мы ведаем іх, калі яны былі да таго, як патрапілі ў турму, і мы будзем даведвацца аб іх пасля таго, як яны выйшлі з турмы. Вось гэта два перыяда, якія для нас вельмі важныя і па якіх мы гэтых асобаў мусім ацэньваць. Той перыяд, калі яны былі ў закладніках, я проста раю не прымаць да ўвагі, таму што гэтыя людзі не належалі самі сабе. Да, сапраўды. Так, ну вось нашыя гледачы пішуць, што глупства ніхто не будзе папракаць невіноўных. Ну, сапраўды, на наш погляд, гэта глупства, але ну, всякае можа быць. Могуць быць тролі, могуць быць людзі, якія перакананыя, што вось яны там як могуць вырваць, наведаеце, як там у аповедах, сэрца з грудзі, там данкам такім пабыць і гэтак далей. І як Зоя Касмадзівянская, невядома, што рабіць, але проста ці здолеюць вот
гэта ўсё з гэтым справіцца, з гэтымі папрокамі людзі вот просто ім падказваем, як сябе паводзіць, не звяртаць увагі. Бела Фокс піша: всему прэс-клубу привет от Белы Фокс с Вільнюса. Мы разам. Сапраўды мы таксама разам. Паглядзіце, калі ласка, ці спрабуюць да нас далучыцца, не спрабуюць, ці нешта не атрымліваецца. Ну што ж, дзякуй вялікі, спадар Сергей. На жаль, не атрымалася злучыцца з Юляй Слуцкай. Зараз мы, можа быць, паспрабуем зрабіць гэта асобна. Ну, тым не менш, перадаем разам з Сергеем вітанне і пажаданне ўсяго найлепшага ўсім, хто выйшаў, ну і цярплівасці, і таксама пажаданне ўсяго найлепшага тым 633 чалавекам афіцыйным палітвязням і тысячам непрызнанымі яшчэ афіцыйна палітвязнямі, якія знаходзяцца за кратамі. Дзякуй, да сустрэчы. Дзякуй.